Ну что, всем привитание, Менск. Собралося так радостно бачыць все ваши твары, ваши вочы. І ведаеце, сёння можна лічыць уже такі глыбока перадкалядны час, таму з надыходзячымі святамі. І вось мы зрабілі такую калядную движуху. Сёння будзем граць мы, потым будуць нашы сябры разам з намі выконваць песні. І ўвогуле ўсё гэта было задумана, каб нейкім чынам, напэўна, падвесці нейкую рысу пад тым, што мы рабілі ўвесь год. Побачыцца з тымі людзьмі, хто нам дапамагаў, хто слухаў нас, хто сачыў за намі праз онлайн, у жывым жыцці. Крацей, все вось гэтыя людзі, все вы таксама. Гэта такая вялікая сям'я звонку, мне падаецца, якая пачынае з'яўляцца. І гэты вечар для вас. Таму мы пачынаем.